не таму, што ён мінута гэтак, гэта не дзеяслоў. Ну і яшчэ, як сказано, тут такой маркер, это ветлівасці. Тому што японская мова мае некалькі ўзроўняў ветлівасці. Можа быць так гутарковая, напрыклад, там нейтральна ветліва і вельмі такая паважлівая, калі вы да суразмоўцы ставіцеся з вялікай пашанаю, а сябе прыніжаеце. Вось, нібы вы нішто і ніхто. Ну, а цяпер вернемся да des. Папішам, як это знакі. Да. Вось мы пішам Т, вось я чырвоным напісаў. Спадзяюся, гэта чырвоны колер. Т і дзве рысачкі. Дзве рысачкі, гэта у нас паказвае азванчэнне. Напрыклад, глухая Т, звонка Д. Глухая К, звонка Г. Правда, у них Г, здаецца, не беларускага Г, а у них нейкая іншая Г. Ну вось, дзве рысачкі дапішам ужо. Д. Так, прыбярэм. Раз, два, Д. Ну і паглядзім. Д. С. Су. С. Тут у нас два, раз і два. На дзявятку чымсьці падобна. Су. Су. Прыбярэм. Раз і два. Ось су. Паглядзім, як пішацца. Су. Д. Да. І вось тут ніжэй напісана, што пускайце парадак слоў, суб'ект, аб'ект, дзеяслоў. Рэчы, дзеяслоў заўсёды стаіць у канцы. Это абавязкова. Ну, альбо ў канцы можа стаяць вось этот des. Калі у нас у канцы ідзе назоўнік, прыметнік альбо лічэбнік. І тут вось форма des. Проста форма. Ну, в прынцыпе, далей мы павінны будзем адкрываць гэта ўсё. Я не буду на гэтым спыняцца. Ну, галоўна запомніць, што des гэта не дзеяслоў, насамрэч. Як это часта у навучальных праграмах, сказах, на сайтах пішуць. Ну, гэта не дзеяслоў. Тут я могу сказаць дакладна. Des. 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 І вось яшчэ адна асаблівасць вымаўлення японскай мовы, што вось, калі літараць чытаць асобна, кожны гэты знак пішацца Д, Су, але вымаўляецца Des. Чуеце? Што У не вымаўляецца, тому што у японскай мове У выпадае. Пасля некаторых пазіцыях, правда, пасля глухіх на канцы слоў і між глухімі. Напрыклад, слова падабаецца, пішацца сукі, але чытаецца скі. Так, У выпала. Ці, напрыклад, месяц, які на небе, і месяц кшталту як верасень, снежань. Пішацца цукі, а чытаецца як цкі. У выпала. А яшчэ не толькі У выпадае, але і выпадае. Напрыклад, чалавек па-японску пішацца хі-то, але чытаецца як хто. Ну, далей мы пабачым, як І выпадае, і У. Ну, просто вось хацеў сказаць гэта. Працягнем далей. Я Танака. Ну, літаральна мы кажам Танака. Танака. Des. Танака des. Танака. Ну, вось, в японскай мове займеннік апускаецца. Тут прынята. Сан. Вось, сан. Суфікс пашаны, аналагічны спадар, спадарыня. Так, і, дарэчы, калі ў беларускай мове мы да чалавека, калі хочам звярнуцца, пан, пані, спадар, спадарыня, мы кажам перад. Там прозвішчам. То у японскай это суфікс ставіцца пасля. І ў японскай мове прыставак літаральна няма. У них ёсць толькі пару прыставак, это такія
приставки пашани, ого. І все. Ну, може, є ще які. Ну, і чисто ось більш ветливо, поважливо звернутися до чоловіка. І ось этот суффикс «ан» не використовується відносно самого себе. Це тільки коли ви до когось звертаєтеся. До себе ви не кажете. І давайте поглянемо два знака. Сам. Раз, два, три. Ось. І от того знака «са» є два написання. Ось то, що тут не показано. «Са». Раз, два, три. А є ще інше. Раз, два і три. Коли ви ось злучаєте ці елементи, і вони обидва правильні, і ось, коли читати мангу, можна зустріти обидва варіанти. Тому, як були готові. Давайте ще поглянемо. Са. Н. Это один зишний, який просто зишний. Тобто усі зишні, вони йдуть разом з голосними. Наприклад, са, ші, су, се, ща, ма, мі, му, мя, мьо. А ось н, ось на, ні, ну, не, а ось просто н. Ось. А так пишеться н. А я ще дорожу, що «н» у некоторых позиціях читається як «м», і коли там не помиляюсь, то у некоторых так само читається як носовое «н», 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 «н». Сподіваюсь, у мене отрималося сказати носовое «н». Ну, а коли нет, то ви хоча б будете розуміти. Ну, правда, поки що можна не засірожитися на этом. Мабуть, буде далее про это. Ну, ось. Сан. Сам. Тест розблоковано. Нам треба у нас в книзі тест розблоковано. Все гэта. У нас книги. Некалькі разделов. Словник. Ось злева у нас слово. А справа у нас не просто приклад, а значение этого слова. Тут мы раздел «Кана» мы можем повторить. Ось, розумний тест можна прочитати. Автоматично підбирає. Угу. Ну, это суффикс «сан». Сан. Правильно. Я Танака. Пишем Танака Тана. дес. Дес. Два шка отримали. Подарунок треба отримати. Потім отримаємо. Батьки. Міні-гульня для запам'ятання хірогани катакани. Ось у нас з'явилася міні-гульня. Ниндзя-кана. Давайте поглядим, что это за гульня. Долго не будем. Ось открытые каны. Ага, недоступно демо. И тут можно уще хірогана катакана. Ну, мы только хірогану якби вчили. Тому мы будем хірогану брать. Ось лишить су. Мы пишем су. Тут дальше латинкою. Са. Ри. К. Н. Н. Та. К. Ладно, все.
Ну, ось так гуляйте, потім. Так, вышли. Можно тренироваться, короче, там биться. Все. Потом, як нас відпустять, нам треба випробування провести. Еще не хочуть випускати нас в Японію. Почнем. Нічого собі, батька сина буде бити. Ну, але ми не дамося йому. І... 3、Сан. У нас только сан. Я Танака. Танака. 田中で Дес. す。 Ну, ось і все. Мы справились. Все, развитание. В префектуру отправляемся. Город Такамацу. И опошня рада. Регулярно, короткими сессиями. Решение японской мовы. Это марафон, а не спринт. Ну, это не только японской мовы тышится, это и любой мовы тышится. О, нам дозволили выйти с покою. Лететь у Японию. Пора пролететь. Что, летим. Ну, хоть 10 в Японию залетаем. Взять иммиграционный... О, контрольный... О, досягнение. Контрольная иммиграция, аэропорт Такамацу. Форма для иммиграции. Нічого. Так, ми нічого не розуміємо, тому що все на японській мові. І розмовляємо на японській новоколі. 外国人 Гайкокуджин. Замежник альбо замежца. Перший вот этот канді злева, який зверху гай, это означає звонку, то, что ну, не внутри. Ось звонку. Далей, посередині. Тут читається коку, але коли особливо, він читається куні. Або куні, это означає країна. І джин – это человек. Ну, а особенно хто. Ну, тут человек. Тут человек з країни звонку. А хто на человека з країни звонку? Правильно. Замежники. Ну, і ось. Замежники. Ось, давай. Ось тут далі написано Нихонджин. Это японцы. Ось перше, то, что ось Ни – это день солнца. Хон – это книга. Само ось это два раза. Нихон – это Япония. А Джин – это человек. Ну и далее давайте попробуем пройти. 日本人ではありません Нихонджин де варимасян. Ну, ты не японец. Поэтому давай-ка назад. Тебе не сюда. Хоп, хоп. Ну, давайте з гэтым. Префектура Кагава, поўначы вострава Сікоку. Раскагава. 88 разбросанных по острову Сикоку. Собой открыть эту открыть. Ну, намка не гэта, тому что я на по-японску. Давайте попросим. Ну, не атрымалася. Тут здесь. 田中です Танака дес. Ага. Это не тая. マリです。 Марі дес. І ось Марі намака допоможе. Ваше ім'я Більбус. ほほほ Ой, です。 які Більбус. ほほほです。 Хо-хо-хо, мені кличуть. Ніколи не існувало Більбуса.